Вітаю, сябры, вы на канале Відзік, каля мікрафона Рудзі, значыць час для гульнявых навін. На гэты раз мы цалкам прысвецім час буйному рэлізу самых бліжэйшых дзён. Нарэшце ў свет выйдзе чарговая частка Assassin's Creed Shadows у сеттынгу сярэдневяковай Японіі, якая павінна аб'яднаць фанатаў старых і новых асасінаў і, магчыма, выратаваць фінансавае становішча Ubisoft. Што вядома і што чакаць ад гульні, гэта ўсё ў новым відэа. Перад пачаткам праверце падпіску на канал ці націснулі на лайк, ну і вядома, абавязкова даглядзіце ролик да канца, а я распавяду і пакажу вам штосьці цікавае. Assassin's Creed Shadows нарэшце для фанатаў, якія яшчэ ў вялікай колькасці засталіся ў серыі, выходзіць ужо праз некалькі дзён. Рэліз запланаваны на 20 сакавіка. Пасля шматлікіх пераносаў ажно некалькіх з канца мінулага года студыя Ubisoft выпускае праект пра феадальную Японію, пра якую фанаты серыі марылі доўгія гады. Бо сапраўды просьбы зрабіць гульню менавіта ў гэтым сеттынгу з'яўляліся даўно. Першапачаткова анансаваная пад назвай Assassin's Creed Codename Red стане адначасова і вяртаннем да каранёў серыі і пачаткам новага этапу развіцця. Распрацоўшчыкі абяцаюць, што ў Shadows больш класічны стыль гульні, які быў характэрны для першых частак Assassin's Creed, зноў сфокусіруецца на стэлс-элементах і даследаванні адкрытага свету. Дзеянне разгорнецца ў феадальнай Японіі ў перыяд Адзуці Мамаяма. Гэты часавы адрэзак з'яўляецца фіналам эпохі Сенгоку з разлютаванымі грамадзянскімі войнамі. У гульні будзе прысутнічаць гістарычны персанаж Ода Набунага, ваенны лідар і выбітны самурай, які знаходзіцца на піку сваёй улады пасля перамогі над кланам Такеда з дапамогай агнястрэльнай зброі. Гульцы стануць сведкамі ключавой гістарычнай падзеі таго часу – нападу Набунагі на правінцыю Іга ў 1581 годзе. Гэта бітва ў тым ліку характэрна ўдзелам вялікай колькасці воінаў ніндзюцу або ніндзя. Геаграфія гульні ахопіць цэнтральныя рэгіёны Японіі, уключаючы Кіёта, Кобе, Осаку і правінцыю Іга. Распрацоўшчыкі заявілі, што карта ў Shadows па маштабе будзе такая ж, як у Assassin's Creed Origins, але стане больш рэалістычнай. З'явяцца гістарычна дакладныя японскія замкі, Такеда і Фукуціяма, будуць дэталёва адноўлены помнікі і крэпасці. Атмасфера Shadows адлюстроўвае супярэчлівасць гэтага каларытнага перыяду ў гісторыі Японіі, калі ў краіне быў вялікі ўплыў партугальскіх купцоў і езуіцкіх місіянераў. Распаўсюджвалася хрысціянства і еўрапейскія ваенныя тэхналогіі. Гульня па традыцыі серыі засяродзіцца на шматвяковым супрацьстаянні братэрства асасінаў, якія змагаюцца за мір і свабоду, і ордэна тампліераў, што імкнуцца да міру праз кантроль. Гульцы змогуць паглядзець на сюжэт праз прызму двух галоўных герояў – жанчыны Шынобі Фудзібаясі Наоэ і Ясуке, чарнаскорага самурая. Вобраз Ясукі натхнёны рэальнай гістарычнай асобай, японскім слугой афрыканскага паходжання і салдатам згаданага Оды Набунагі. Наоэ пазіцыянуецца як воін з народа, якая змагаецца за сваю родную правінцыю Іга, а самурай Ясуке – магутны і загартаваны воін клана Ода. Карыстальнікі змогуць выбіраць, за якога з персанажаў праходзіць місіі. Кожны валодае сваім стылем кіравання і прапануе унікальны геймплей. Адны і тыя ж заданні можна будзе праходзіць рознымі спосабамі. Ясуке – майстар адкрытага бою, а Наоэ – класічны асасін, які выкарыстоўвае ўтоенасць і стэлс-тактыку. У яе гісторыі будзе шмат палітычных інтрыг і барацьбы за выжыванне. У кінематаграфічным трэйлеры былі паказаны ўспаміны герояў, як бацька Наоэ, майстар ніндзя клана Іга, навучаў яе майстэрству Шынобі, а Ясуке распавядае, як трапіў на службу да свайго гаспадара Оды Набунагі. Shadows распрацавана на абноўленай версіі рухавіка Anvil, які выкарыстоўвае дынамічнае асвятленне і інтэрактыўнае асяроддзе. Сярод яскравых новаўвядзенняў магчымасць ламаць прадметы, круг кошка, магчымасць маніпуляваць ценямі і цалкам хавацца ў іх. Надвор'е ў гульні будзе змяняцца ў залежнасці ад сезонаў і ўплываць на гульнявы працэс і ўтоенасць асасінаў. Так, зімой з'явяцца змёрзлыя вадаёмы і ледзяшы, вясной высокая трава і квітнеючыя расліны, а дождж будзе заглушаць крокі. Нелінейныя місіі дазволяць гульцам свабодна высочваць і устраняць мэты. Фірмовая картка серыі, аглядныя пункты застануцца, але іх функцыя зменіцца. Тут героі змогуць уваходзіць у новы рэжым назірання, які дазволіць уважліва даследаваць лакацыі.
А каб адкрываць новыя маркеры заданняў, можна наймаць і навучаць шпіёнаў, а таксама падкупляць чыноўнікаў, каб высветліць месцазнаходжанне мэт. З'явіцца магчымасць поўзаць па-пластунску, прыціскаючыся да зямлі і дахаў, перасоўвацца па мелкаводдзі, выкарыстоўваючы бамбукавую трубку для дыхання пад вадой. Персанаж Наоэ зможа перакочвацца ў бакі, каб незаўважна ўстраняць ворагаў. У цэлым стэлсу ў памяшканнях стане больш цікавым шмат у чым з-за спецыфічнай архітэктуры японскіх дамоў, па якіх складана перасоўвацца бясшумна і незаўважаным. Механіка арлінага зроку застанецца і дазволіць выяўляць ворагаў за перашкодамі, а таксама вызначыць гукі, якія ствараюць NPC. Shadows дасць магчымасць патрымаць у руках велізарную колькасць зброі: катаны, баявыя дубіны, дзідыяке і іншыя характэрныя толькі для Японіі віды. Кожная зброя мае сістэму навыкаў, дзякуючы якой гульцы змогуць выбіраць і развіваць майстэрства ў адным з тыпаў узбраення. Персанажы будуць валодаць індывідуальным баявым стылем. Самурай Ясука можа выкарыстоўваць агнястрэльныя аркебузы, якія дазваляюць атакаваць на далёкія дыстанцыі, а Наомі носіць схаванае лязо і валодае сярпом на ланцугу, з дапамогай якога можна атакаваць ворагаў на адлегласці. Таксама ў арсенал гераіні Шынобі увойдуць класічныя дымавыя бомбы для ўцёкаў і раптоўных нападаў, званочкі, каб адцягваць ворагаў, і кідальныя нажы з цурыкенамі. Таксама ў гульні абяцаюць рамантычныя і сяброўскія адносіны. Персанажы змогуць фарміраваць сувязі з іншымі NPC, як гэта было ў Assassin's Creed Odyssey. Важнай часткай геймплея стане база гульца. Карыстальнікі змогуць пабудаваць цэлы маленькі горад, перадыхнуць у ім і падрыхтавацца да новых заданняў. У горадзе можна будзе ўзводзіць розныя будынкі, кіраваць імі, адкрываючы новыя прэміі для паляпшэння, упрыгожваць вуліцы, а ў дамах размяшчаць карціны і трафеі. Засяліць свой горад-базу можна і жывёламі, якія будуць багата сустракацца ў гульнявым свеце. Акрамя гэтага, на базе будуць жыць персанажы, з якімі у тым ліку можна развіваць адносіны. Нягледзячы на негатыў у бок новай часткі і заскажэнне гістарычнасці і агульную нелюбоў да Ubisoft, папярэднія заказы новых асасінаў ужо дасягнулі памераў такіх жа да адной з самых паспяховых частак – Odyssey. А журналісты, якім атрымалася пагуляць дзясятак гадзін у працоўны білд яшчэ ў студзені гэтага года, засталіся задаволены убачаным. Як заявілі самі працаўнікі Ubisoft, гульня налічвае больш за 700 кат-сцэн. Па прадстаўленым дэма яшчэ рана гаварыць пра сюжэт, бо падаваўся ён урыўкамі. Журналісты ў цэлым задаволены мясцовымі механікамі паркура, хоць і адзначаюць, што ён саступае класічным часткам Assassin's Creed без велізарных адкрытых прастораў. Напрыклад, сустракаюцца будынкі, на якія нельга забрацца без крука кошкі, што месцамі збівае дынаміку. Спрытная Наоэ арганічна глядзіцца ў амплуа скалалаза, у той час як каржакаваты і цяжка браніраваны Ясука на сценах выглядае даволі камічна. Геймеры вольныя самі выбіраць спосабы праходжання місіі, аднак істотную ролю ў гэтым плане гуляюць схільнасці пратаганіста. Ясука не вельмі добры ў стэлс, у той час як Наоэ будзе цяжка справіцца адразу з некалькімі сапернікамі ў адкрытым баі. З таго часу, як Origins стала больш арыентавацца на механікі экшн-РПГ, паміж фанатамі серыі паўстаў раскол. Ёсць тыя, каму падабаюцца гульні такога тыпу, а іншыя сумуюць па прыгодніцкім стэлсе. Пры дапамозе Shadows з яе двума персанажамі Ubisoft спрабуе аб'яднаць абодва стылі гульні і розныя групы фанатаў. Вам падабаецца хавацца і выкарыстоўваць схаваны клінок? Гуляйце за Наоэ. Аддаеце перавагу вялікім мячам і экшену? Бярыце Ясука. На меркаванне журналіста Катаку, гэта разумны падыход, які аказаўся на здзіўленне эфектыўным. Формула адкрытага свету практычна такая же, як і ў папярэдніх гульнях Ubisoft. Але падобна, што распрацоўшчыкі паклапаціліся пра тое, каб не перагружаць гульцоў маркерамі на карце ад самага пачатку. Пункты цікавасці з'яўляюцца паступова па меры праходжання і даследавання лакацый. Журналісты хваляць дробныя дэталі, асабліва калі гэта тычыцца адрозненняў пратаганістаў. Да прыкладу, гонар не дазваляе Ясука атакаваць ворагаў у спіну, таму ён спярша пакліча іх і толькі потым пачне бітву. Для Shadows падрыхтавалі так званы рэжым канону. Гульня самастойна прымае неабходныя рашэнні, пазбаўляючы геймераў ад пакут выбару рэпліку ў кат-сцэнах і забароніць прымаць рашэнні за герояў. У Ubisoft падкрэслілі, што ўключаць і адключаць рэжым канону ў рамках аднаго праходжання нельга. Опцыя не ўплывае на ўзровень складанасці і не перашкаджае пераключацца паміж персанажамі. Assassin's Creed Shadows выходзіць 20 сакавіка на ПК, маках, кансолях і нават iPad. У Беларусі, на жаль, недаступна.
На гэтым на сёння ўсё. Дзякуй за прагляд і праведзены, спадзяюся, добра час. Ад усяго сэрца дзякую спонсорам з Patreon канала Рудзі. Вы дапамагаеце ладзіць усё своечасова, развіваць беларускі геймінг, 2 гульнявых каналы і ўласны сайт. А за гэта атрымліваеце ранні доступ да відэа на канале Рудзі, да гульнявых навін на канале Відзік і дадатковыя ролікі на сайце Patreon. Ну і вядома, записываеце сваё імя ў гісторыю гэтых праектаў. Усім дзякуй і да новых сустрэч!